Прывітанне спадарства. Хутка 1 май, і з гэтай нагоды адна маленькая прытча. Шоў як-то з вучнямі па лесе Буда з аднаго горада ў другі. Ідуць яны, і ўбачылі, нейкі селянін з яміны поўнай гразюкі спрабуе вывалакці са ўсіх сваіх сіл, якія толькі ў яго ёсць, вала. Убачыў гэта Буда, кінуўся і стаў дапамагаць селяніну. Ну, а ўбачыўшы, якіх настаўнік дапамагае каму-то, за ім кінуліся яго вучні. Пацягнулі раз, пацягнулі другі, пацягнулі трэці. І вывалаклі вала. Падзякаваў ім селянін, і пашлі яны далей. Ідуць, праз некаторы час бачаць яшчэ аднаго селяніна. Таго таксама у поўнай гразюкі глыбокай яміне вол. Але гэты селянін сядзіць на ўскрайку і плача. Паглядзеў Буда і пашоў далей. Вучні здзівіліся і пытаюць: настаўнік, а ў чым справа? Чаму ты яму не кінуўся дапамагаць? На што Буда сказаў: а ў чым яму дапамагаць? Сесці побач і плакаць? Так што дапамагайце сабе самі, і знойдуцца тыя, хто захоча і хутчэй за ўсё зможа дапамагчы вам. А не, в лепшым выпадку знойдзецца той, хто сядзе побач плакаць. Пальчик вверх, пальчик вниз. Подписывайтесь. До побачення.